Дару нябесны, сушальніку духу праўды, ты ўсюды прысутны, усё напаўняеш. Скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі, пасяліся ў нас. І ачысці нас усяго благога, і збаў добрыя душы нашы. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святая Троіца, жалься над намі, Госпадзе, ачысці грахі нашы. Уладару, даруй бясчынствы нашы, святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі ўладарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ўладарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Божа, дзеля імя Твайго збаў мяне, і сілаю сваёю судзі мяне. Выслухай, Божа, малітву маю, пачуй словы вуснаў маіх. Бо вось чужынцы паўсталі супраць мяне, і сильныя шукалі душы маёй, яны не мелі Бога перад сабою. Але Бог памагае мне, і Гасподзь заступнік душы маёй, і Ён паверне зло на ворагаў маіх, у справядлівасці Тваёй выгубі іх. Ахвотна прынясу ахвяру Табе і буду дзякаваць імю Твайму, Госпадзе, бо так добра, бо Ты выбавіў мяне ад усякай бяды, і вока маё глянула на ворагаў маіх. Пачуй, Божа, малітву маю, і не пакінь без увагі просьбу маю. Прыхіліся да мяне і выслухай мяне, я засумаваў у марнаслоўі сваім, і ўстрывожыўся ад голаса ворага майго, і ад уціску грэшніка, бо яны ўзвалілі беззаконне на мяне, і ў гневе варагавалі супраць мяне. Сэрца маё мне ўстрывожылася, і жах смяротны апанаваў мяне. Страх і трапятанне прыйшлі на мяне, і цемра пакрыла мяне. І сказаў я: «Хто дасць мне крыла, як у голуба, і я палячу і спачыну». Вось я ўцёк далёка і пасяліўся ў пустыні, чакаў таго, хто збавіць мяне ад маладушнасці і ад буры. Знішчы іх, Госпадзе, раздзялі языкі іх, бо я бачыў гвалт і разлад у горадзе. Дзень і ноч ён будзе хадзіць вакол яго, па мурах яго, а ўнутры яго беззаконне, праўда і няправеднасць. Ліхва і здрада не зыходзяць з плошчаў яго, бо калі б мяне зневажаў вораг, я б сцярпеў, і калі б той, што ненавідзіць мяне, пышыўся перада мною, я б схаваўся ад яго. Ты ж, чалавеча аднадушны, праваднік мой і знаёмы мой, які рабіў салодкім мне супольнае застолле, у згодзе мы хадзілі ў дом Божы. Хай прыйдзе смерць на іх і сыдуць жывымі ў бездань, бо злосць пануе сярод іх, у дамах іх. Я ж клікаў Бога, і Гасподзь пачуў мяне. Увечары, раніцай і апоўдні буду казаць і абвяшчаць, і Ён пачуе мой голас. Захавае ў супакоі душу маю ад тых, што націскаюць на мяне, бо многія былі са мною. Бог пачуе, і той, што існуе вечна, упакорыць іх. Бо няма для іх павароту, таму што не збаяліся Бога. І Ён працягнуў руку сваю для адплаты, яны апаганілі запавет Яго, разбегліся ад гневу аблічча Яго, і сэрца іх наблізілася. Словы Яго былі мякчэйшыя за алей, але насамрэч яны стрэлы. Ускінь клопат твой на Госпада, і Ён падтрымае цябе, не дазволіць ніколі праведніку пахіснуцца. Ты ж, Божа, звядзеш іх у гібельную яму, людзі лютыя і крывадушныя не дажывуць і да паловы дзён сваіх, а я, Госпадзе, спадзяюся на Цябе. Той, хто жыве пад аховаю Усявышняга, пад покровам Бога Нябеснага паселіцца, Ён скажа Госпаду: «Ты мой заступнік, мая абарона, Бог мой, на Яго спадзявацца буду. Бо Ён выбавіць цябе ад сецяў лоўца і ад злоснага слова, і Ён пакрые цябе плячамі сваімі, і пад крыламі Яго будзеш жыць бяспечна. Праўда Яго, як панцыр, аточыць цябе. Не збаішся жаху начнога, ні стралы, што ляціць удзень, ні страху, што ходзіць поцемкам, ні напасці беса паўдзённага. Тысяча падзе побач з табою, і 10 000 праваруч цябе, але да цябе не наблізяцца. Ты толькі глянеш вачыма тваімі і ўбачыш адплату грэшнікам. Бо ты сказаў: «Ты, Госпадзе, надзея мая, Усявышняга ты выбраў сабе за прытулак. Ніякая бяда не сустрэне цябе, і пошасць не наблізіцца да жылля твайго. І Ён загадае анёлам сваім пра цябе, сцерагчы цябе, куды б ты ні ішоў, на руках сваіх панясуць цябе, каб не спатыкнуцца аб камень назе тваёй, на аспіда і базіліска наступіш, і патопчаш льва і змяю. Таму, што ён усклаў надзею на мяне, я выбаўлю яго і абараню яго, бо ён спазнаў імя маё, будзе клікаць мяне, і адгукнуся яму, буду з ім у дзень суму, выбаўлю яго і услаўлю яго, доўгім жыццём напоўню яго і дам яму ўбачыць збаўленне маё». Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Хай весяліцца неба, хай радуецца зямля, бо Гасподзь паказаў моц рукі сваёй, смерцю знішчыўшы смерць. Ён першанец з мёртвых, нас выбавіў з пякельнай бездані і дараваў свету багацце свайго змілавання. Цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Пустыні жыхарам анёлам у целе і чудатворцам з'явіўся ты, баганосны Ойча Яне. Постом, нядрэмнасцю і малітваю нябесныя дараванні прыняўшы, аздараўляеш нядужых і душы тых, што з вераю прыходзяць да цябе. Слава таму, хто даў табе сілу, слава таму, хто ўзвялічыў цябе, слава таму, хто праз цябе дае ўсім аздараўленне. Багародзіца, ты сапраўдная вінаградная лаза, што ўзрасціла нам плод жыцця. Просім Цябе, Уладарка, разам з святымі апосталамі маліся за збаўленне душаў нашых. Гасподзь Бог благаслаўлёны, благаслаўлёны Гасподзь дня ў дзень. Памагае нам Бог збаўлення нашага, Бог наш, Бог, які збаўляе. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Усесвятая Тройца, жалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы. Святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Уладару Нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашыя. Слава на вышынях Богу, і на зямлі супакой, і добрая воля між людзей. Слава на вышынях Богу, і на зямлі супакой, і добрая воля між людзей. Госпадзе, адамкні вусны нашы, і вусны нашы пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Voor de vrede van boven en de redding van onze zielen, laten we de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. За мір на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змilujся. Voor dit heilige huis en voor allen die er met geloof, eerbied en vreze Gods binnentreden, laten we de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. За святейшего Вселенского Архиерея и Отца нашего Франтишка, Папу Римского, боголюбного епископа нашего Яна, почестного апостольского визитатора архимандрита Сергея, почестных святароў, диаконов у Христе, все духовенство и людей, Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. Voor onze koning Filip en geheel zijn huis en leger en geheel het Belgisch volk, laten we de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. За Богом стероженную краіну нашу Беларусь и увесь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпробованиях и верность своему народу всех нас, Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. За Богом стероженные народы, украинский, польский, российский, литовский, все народы, лёсы яких пересеклися с лёсом народу нашего, Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. Voor deze stad, voor iedere stad en ieder dorp, en voor de gelovigen die er wonen, laten we de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. За доброе надвор'е, богатый урожай плодов земных, и за часы мирные Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. Voor de reizigers op zee, te land en in de lucht, voor de zieken, de lijdenden, de gevangenen en hun bevrijden, laten we de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавиться от усякого гневу, суму и недостатку, Господу помолимся. Госпадзе, змілуйся. Ondersteun ons, red ons, ontferm u over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Табе, Госпадзе. Успомянувши наисвятую, всячистую, наиблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и завсёды Деву Марию, всех святых, сами себе и один одного, и все житё наше Христу Богу отдаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належится всякая слава, пошана и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго, благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго, Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы, багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё, хай славіць імя святое Яго, благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Госпадзе, памілуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Госпадзе, памілуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада, буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення, захацеў прыняць цела ад Святое Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам, Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. Laten we nogmaals en nogmaals in vrede de Heer bidden. Heer, ontferm je. Ondersteun ons, red ons, ontferm u over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Heer, ontferm je. Laten we onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God en altijd maagd Maria, en alle heiligen gedenken, en onszelf en elkaar en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Aan u, o Heer. Want gij zijt een goede en menslievende God, en u zenden wij lofprijzing toe. Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. In uw koninkrijk gedenk ons, Heer. О валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго пераследуюць за праўду, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і пераследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце, Weisheit, стат уп. Придите, поклонимся и припадем до Христа, Сыне Божий, что воскрес мертвых, Збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, алілуя, алілуя. Светлую вестку об воскресении и об отмене прадедовского осуждения, от анёла пачуўшы, Господнія вучаніцы апосталам з радасцю сказалі: «Смерць пераможаная, Гасподзь Бог уваскрос, даруючы свету багацце свайго змілавання». Пустыні жыхаром анёлам у целе і цудатворцам з'явіўся ты, баганосны Ойча Яне, постом, нятребнасцю і малітваю нябесныя дараванні прыняўшы, аздараўляеш недужых і душы тых, што з вераю прыходзяць да цябе. Слава таму, хто даў табе сілу, слава таму, хто ўзвялічыў цябе, слава таму, хто праз цябе дае ўсім аздараўленне, слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Магутная Мадарка Багародзіца, мы верныя слугі Твае, выбаўленыя Табою ад бедаў, песні ўдзячнасці і перамогі Табе прыносім. Ты ж, маючы сілу непераможную ад усякіх напасцяў, выратуй нас, каб нам усклікнуць Табе: «Радуйся, Дзева Маці», цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва, пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Бо Ты святы, Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І Твайму Духу. Мудрасць. Пракімен. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Аддайце Госпаду, сыны Божыя, аддайце Госпаду славу і пашану. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Яўрэяў. Слухайма ўважліва. Браты, даючы абяцанне Аўрааму, Бог, паколькі не мог нікім вышэйшым паклясціся, то кляўся самім сабою, кажучы: «Сапраўды, благаслаўляючы, благаслаўлю цябе, і размнажаючы, размножу цябе». І так Аўраам, праявіўшы доўгацярплівасць, атрымаў абяцанае. Людзі клянуцца вышэйшым, і кожная спрэчка іх заканчваецца клятвай дзеля сцвярджэння. Таму і Бог, жадаючы выразней паказаць спадкаемцам абяцання нязменнасць сваёй волі, замацаваў яго клятвай, каб у дзвюх нязменных рэчах, у якіх не можа Бог салгаць, цвёрдае суцяшэнне мелі мы, пабегшы, каб ухапіцца за надзею, якая перад намі і якая нам для душы, нібы якар трывалы і моцны, што ўваходзіць унутр за заслону, куды, як папярэднік, увайшоў дзеля нас Ісус, стаўшы першасвятаром навек па чыну Мелхіседэкаву. Мір табе, чытальнік. І Твайму Духу. Мудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Добра ёсць славіць Госпада і пець хвалу імю Твайму, Усявышні. Алілуя, алілуя, алілуя. Абвяшчаць раніцай міласэрнасць Тваю і праўду Тваю ўночы. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць. Устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. У той час адзін з людзей сказаў Ісусу: «Настаўнік, я прывёў сына майго, апанаванага духам нямым. Дзе ні хапае яго, кідае яго на зямлю, і ён пускае пену і скрыгоча зубамі сваімі і дранцвее. Казаў я вучням тваім, каб яны выгналі яго, і яны не маглі». Адказваючы яму, Ісус сказаў: «О род няверны, дакуль буду я з вамі, дакуль буду трываць вас? Прывядзіце яго да мяне». І прывялі таго да яго. Як толькі апантаны ўбачыў яго, дух скалануў яго, і ён упаў на зямлю і качаўся, пускаючы пену. І спытаўся Ісус у бацькі ягонага, як даўно гэта дзеецца з ім. Той сказаў: «Змалку. І шмат разоў дух кідаў яго то ў вагонь, то ў ваду, каб загубіць яго. Але калі што можаш, умілажалься з нас і памажы нам». Ісус сказаў яму: «Калі хоць колькі можаш верыць, дык усё магчыма верніку». І адразу хлопцаў бацька ўсклікнуў са слязьмі: «Веру, Госпадзе, дапамажы майму няверству». Ісус, убачыўшы, што збягаюцца людзі, заградзіў духу нячыстаму, сказаўшы яму: «Дух нямы і глухі, я загадваю табе, выйдзі з яго і больш не ўваходзь у яго». І, ускрыкнуўшы і моцна скалануўшы яго, выйшаў. І ён зрабіўся як мёртвы, так што многія казалі, што ён памёр. Але Ісус, узяўшы яго за руку, падняў яго, і ён устаў. І як увайшоў Ісус у дом, вучні ягоныя пыталіся ў яго сам-насам: «Чаму мы не маглі выгнаць яго?» І сказаў ім: «Гэты род не можа выйсці інакш, як ад малітвы і посту». І, выйшаўшы адтуль, праходзілі праз Галілею, і ён не хацеў, каб хто ведаў, бо вучыў сваіх вучняў і казаў ім, што Сын Чалавечы аддадзены будзе ў рукі чалавечыя, і заб'юць яго, і пасля забойства на трэці дзень уваскрэсне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Мілыя Богу браты і сёстры, мы адзначаем чацвёртую нядзелю Вялікага посту, але урывак, які мы чытаем у гэтую нядзелю, апісвае падзею, якая адбылася пасля перамянення Гасподняга на гары Табор. Ёсць такое свята, як памятаеце, 6 жніўня, перамяненне Гасподняе. І там чытаецца ўрывак, як ён узяў з сабою апосталаў Пятра, Якуба і Яна і ўзышоў на гару Табор, каб на самоце памаліцца. Што там адбылося, вы памятаеце. Памятаеце, як ён перамяніўся, і сталася вопратка ягоная белая, як снег, і заззяў ён, як сонца, а вучні ягоныя, якіх ён узяў, адчулі настолькі глыбокую нутраную радасць, што сказалі яму: «Госпадзе, як добра нам тут на самоце быць, давай зробім тры палаткі табе, Майсею і Іллі, прарокам, якія аб'явіліся там на гары, і застанемся тут, на самоце». Гэта вельмі добры вобраз манаскага жыцця. Пайсці дзесьці на гару, пасяліцца там і жыць на самоце. І адчуваць нутраную радасць ад таго, што цябе не турбуе той свет, які ўнізу каля гары. які там застаўся, недзе ўнізу. І здараецца так, што людзі і глядзяць, якія на самоце дзесьці ў манастыры жывуць, глядзяць на мірскіх светскіх людзей так вот, з гары, з вышыні на ніз, на дол. Іх не цікавяць жыццёвыя праблемы людзей, яны кажуць, што это ўсё мітусня, і пра гэта нам гаворыць таксама і сённяшні святы вялебны Ян Лесвічнік, які заклікае таксама: першая прыступка, якая пачынаецца, гэта адказацца ад гэтай светскай мірской мітусні, да якой прызвычаены кожны з нас. Ці то веруючы, ці то не веруючы, ці то хрысціянін, ці іншаверац. Кожны чалавек перш за ўсё турбуецца аб дачасных зямных нейкіх праблемах, якія нярэдка, канешне, у вачах выступаюць як вельмі духоўныя, вельмі важныя і незаменныя. Але Господ прывучае нас адрозніваць гэтае усамотненне ад вечнай самотнасці, якую абіраюць людзі манашага стану. Ён паказвае вучням, што калі табе добра, то ты мусіш спусціцца на дол, на падножжа гары і паглядзець все-таки, што там адбываецца. Можа, патрэбная твая дапамога. Тут нешта пераклікаецца з буддызмам, які вучыць, што бодхісатва, які дасягнуў прасвятлення і ўзыходзіць у нірвану і ўжо можа насалоджвацца вялікім нішто, з любові, з спачувальнай любові да роду людскога сам кажа: «Не, я не застануся тут, я стану зноў чалавекам, стану Буддай і буду абуджаць іншых рабіцца гэтымі буддамі». Конечно, Христос не ёсць Будда, ён адкупіцель. Ён не толькі прасвятліцель, не толькі навучае нас вывучваць цытаты і біць гэтымі цытатамі іншых людзей па галаве. Ён перадусім прасвятляе сэрца кожнага чалавека Духам Святым, які навучае нас не толькі ведаць ягоную волю, але выяўляць надзвычайную любоў нават да тых, которых Христос, спусціўшыся з гары, зразу назаве: «О род няверны і блудадзейны». Христос спускаецца з гары, і да яго, што ён бачыць? Бачыць вельмі важную карціну. Дыскусія на Фейсбуку. Дыскусія адбываецца. Сварацца вучні ягоныя з кніжнікамі і фарысеямі. Адзін аднаго абвінавачваюць. Кніжнікі, фарысеі кажуць: Вось бачыце, якія вы бессільныя, хоць вы і называеце сябе прасвяцителямі іншых людзей, не можаце хворага ацаліць». Гэтыя апраўдваюцца, сварка, і Христос бачыць гэта, убачыўшы з гэтымі трыма вучнямі, што іншыя апосталы ў вялікай дыскусіі, у вялікай сварцы з гэтым натоўпам знаходзяцца. Ён падыходзіць і сэрцаведча, які ведае, што адбываецца у людзей, калі Бог пакідае іх. Дыскусія не на жыццё, а на смерць. Ён пытаецца: «Што тут такое? Што адбываецца паміж вамі?» А яны кажуць: «Вось чалавек адразу ўзвысіў: вучні твае не змаглі майго сына вылечыць, які апантаны дэманамі». І з таго мы робім вывад, што якія яны, такія ты насамрэч. Праекцыя такая адбываецца. Калі яны бяссільныя прапаведуюць у імя тваё, і хаця ты яшчэ перад гэтым на пачатку гэтага Маркавага Евангелля ў трэцім раздзеле паслаў іх на пропаведь і сказаў: «Будзеце выганяць нячыстых духаў», яны тут аказваюцца бяссільнымі і не могуць выгнаць духаў. І Христос звяртае гэтыя словы «о род няверны і блудадзейны» не толькі да натоўпу, не толькі да гэтага бацька, не толькі да апантанага. Ён звяртае, конечно, гэтыя словы і да апосталаў, якія аказваюцца сапраўды бяссільнымі перад абліччам неабходнасці дапамагчы іншым людзям з прычыны таго, што учыніць яны намагаюцца гэта не дзеля таго, каб дапамагчы гэтаму чалавеку, а дзеля таго, каб праславіць самых сябе, каб праславіць імя Гасподняе, імя Ісусава. Яны прамаўляюць імя Ісусава, але дэман все роўна не падпарадкоўваецца. Таму што інтэнцыя і матывацыя гэтых людзей у гэты момант з'яўляецца не тою інтэнцыю, якая павінна быць. Яна не паходзіць з любові да пакутуючага, дзеля чаго прыйшоў Христос. З любові да пакутуючых, да тых, што церпяць, да тых, што апантаныя дэман, да роду чалавечага, які заняты дэманамі і аказаўся ў іхняй уладзе. Хрыстос перш за ўсё патрабуе веры, каб вызваліць чалавека ад улады дэманаў. Веры як надзвычайнага даверу, што ён мае сілу вызваляць нас ад дэманаў. Але трэба мець і жаданне ад гэтых дэманаў вызваліцца. Таму што калі мы вызваляемся ад адных дэманаў, то мы ведаем гісторыю таксама евангельскую, што на месца іх ёсць рызыка засяліцца іншым дэманам, якія прыходзяць, бачаць месца, ачышчанае ўладаю Духа Святога, і займаюць самі месца, і сяброў сваіх запрашаюць, і бывае для чалавека другое горша першага, як гаворыць Святое Пісанне. Гэты чалавек вельмі пакутуе больш, чым ягоны сын, таму што бачыць, як пакутуе тваё дзіця, гэта вялікае для яго стражданне, цярпенне. І вось ён таму хадайнічае за свайго сына і просіць яго вызваліць і ўчыніць надзвычайны цуд, і Господ патрабуе веры гэтага чалавека, што ён можа зрабіць. Калі ты верыш, то ўсё магчыма верніку. Ты прыйшоў да апосталаў і папрасіў ацаліць твайго сына. Яны не ацалілі, таму што ты ім не паверыў. Калі з табою не адбылося ачышчэнне, то не з прычыны таго, што прапаведнік кепскі, што той, хто учыняе сакрамент таінства над табою, кепскі, а з прычыны таго, што вера твая ў сілу гэтай тайны вельмі слабая. І табе належыць выявіць гэтую сілу веры адпаведным спосабам. Той евангельскі чалавек, невядомы нам па імені, выяўляе гэтую веру і становіцца дастойным вызвалення. І пакідае нам надзвычайны прыклад, як прасіць умацавання веры. Веру, Госпадзе, дапамажы майму няверству. Калі яшчэ засталася ў маёй душы, у маім сэрцы некая доля нявер'я, некая хібнасць, то Ты, Госпадзе, пакрый сваёй міласэрнасцю і любоўю, на якую мы вельмі моцна спадзяемся. І сёння надзвычай важна, што гэтае Евангелле супадае якраз у заходняй традыцыі з нядзеляю міласэрнасці Божай, якую адзначаюць святая каталіцкая царква у першую нядзелю пасля Вялікадня. Нядзеля міласэрнасці Божай. Міласэрнасці, якая дзейнічае і пакрывае кожнага чалавека, які шукае і прагне знайсці Бога і імкнецца ачысціцца і вызваліцца ад улады дэманаў. Чаму мы не маглі выгнаць дэманаў? Пытаюцца вучні сам насам у Господа. І ён адказвае: гэты род выганяецца постам і малітваю. Постам і малітваю. У самых старажытных спісках Святога Пісання Евангелля паводле Марка слова «пост» нема. Это поздняя дапіска. Людзі аскетычныя дадалі яшчэ адну катэгорыю, што надзвычай важна пасціцца. І гэта нельга выдаліць, таму гэта застаецца, таму што гэта насамрэч важна. Але Хрыстос у тым аўтэнтычным Евангеллі перадусім звяртае ўвагу на неабходнасць малітвы. Малітва — гэта ўзнясенне чалавечага духа да Бога, калі чалавек яднаецца з Богам настолькі глыбока, што ў ім ужо дзейнічае толькі воля Божая. Жаданне злучыцца з Богам настолькі, каб ужо дзейнічаў не я, як кажа апостал Павел, а дзейнічаў сам Бог. Вельмі часта, калі мы думаем пра малітву, то мы звяртаем увагу на тыя форменныя малітвы, якія прапаноўвае нам Святая Царква ў малітоўніках. Але перадусім, калі мы гаворым пра малітву і разважаем у сённяшню у кантэксце Святога Евангелля, то мы павінны звярнуць увагу на тое, што малітва павінна быць жывою і паходзіць ад сэрца. Калі табе баліць нешта, калі ў цябе здараецца нейкая бяда, то ты не шукаеш малітоўніка і не кажаш, што ў мяне няма адпаведнага псалма надрукаванага. Не шукаеш дзесьці там кніжку, якую трэба вычытаць як некае пэўнае закляцце, якое вызваліць цябе ад тае ці іншыя бяды. А ты апускаешся на калені і просіш сваімі словамі вызваліць ад тае бяды, ад тае праблемы, ад тае цяжкасці, якая цябе напаткала, ад таго болю і цярпення. І гэта ёсць прыкмета тое сапраўднай малітвы, якую вымагае Бог мець у апосталаў і ў нас з вами. Няўжо апосталы не маліліся? Апосталы былі веруючымі людзьмі. Безумоўна, яны маліліся. Але ў той момант, ізноў жа у момант неабходнасці ацаліць і выгнаць дэмана, яны аказаліся бессільнымі, таму што малітва, хутчэй за ўсё, насіла фармальны характар. Не была тою жывою малітвою, якое вымагае ад усіх нас Збавіцель. Мілыя Богу браты і сёстры, хай кожны з нас, праслухаўшы сённяшняе Евангелле, распазнае сябе ў пэўных момантах гэтага Евангелля, на якім баку ён знаходзіцца, якую ролю ён выконвае, ці ён бацька, ці ён той сын, ці ён у ліку апосталаў, ці ён у ліку кніжнікаў, ці ён Христос. Пазнаўшы сябе у гэтых вобразах, мы здолеем самі вызваліцца і здолеем вызваляць іншых людзей. А да таго мы аказваемся бяссільнымі і, як гаворыць святы Пётр Постнік, мы не можам вызваліць іншых людзей ад таго, ад чаго самі яшчэ не вызваліліся. Таму што, хоць знаючы формулы, знаем формулу, знаем цытаты, знаем накірунак, але не маем сілы ад Бога гэта рабіць. Таму што сіла ад Бога, яна не залежыць ад нашага жадання, а залежыць выключна ад Бога мілуючага, Бога міласэрнага, які жадае кожнага чалавека ў адпаведнасці з ягоным пакліканнем адарыць яго спасобнасцямі, здольнасцямі і тымі дарамі, якімі ён павінен служыць. Бывае так, што я не маю пэўнага дару, але хачу гэты дар мець, намагаюся гэты дар мець, намагаюся гэтым дарам паслужыць іншым людзям, але яго няма, гэтага дару. І калі гэтага дару няма, то адбываецца трагікамедыя. Адбываецца трагікамедыя, таму што я вымушаны імітаваць той дар, якога не маю. Але ён заўважны, што гэтага дару няма. І калі я бяруся выганяць дэмана з гэтага хлапца, будучы апосталам Христовым, але не маю сілы і дару гэта рабіць, то адбываецца тая карціна, якую Христос бачыць, спусціўшыся з гары. А ён бачыць глыбокую дыскусію, сварку, канфлікт. Канфлікт паміж веруючымі і няверуючымі, паміж сумняючымся людзьмі, якія сумняюцца, і людзьмі, якія вераць у тое, што яны гэты дар маюць. Пастараемся, мілыя Богу браты і сёстры, у момант, калі Господ адлучаецца на самоту ад нас, заставацца ягонымі рукамі і нагамі і быць жывымі сведкамі і не адважвацца выконваць тое, да чаго мы не пакліканыя. Хай міласэрны Бог усіх нас наставіць на праўдзівую дарогу. Узгадваючы святога Яна Лесвічніка, трэба звярнуць увагу на тыя 30 прыступкаў, якія ён пакінуў пасля сябе ў творы прыступкаў у жыцці, якія чалавеку належыць прайсці, каб узвысіцца над гэтым светам і над самым сабою, які быў старым чалавекам, неадроджаным чалавекам. Пералічваць гэта будзе вельмі доўга, і вы зможаце цяпер сёння, атрымаўшы дамашняе заданне, прыйсці дадому і адкрыць адразу інтэрнэт і паглядзець лесвіца Яна Лесвічніка. І вам зразу высветіцца 30 прыступкаў, вы зможаце разбіраць і разважаць, наколькі вы на якую прыступку прыступілі, наколькі вы ўзвысіліся. Над іншымі людзьмі, якія не ведаюць пра гэтую лесвіцу, якія не ходзяць у царкву, якія не веруюць у Бога. Наколькі тваё жыццё адрозніваецца ад жыцця гэтых людзей і наколькі ты можаш іх папракаць у іх невернасці, у іх атэізме, у іх безбожнасці, наколькі гэта ўсё кантрастуе, іхняе жыццё і тваё ўласнае жыццё, нутранае жыццё. Але калі мы гаворым пра лесвіцу, яна перадусім лесвіца нутранага характара, што чалавек сам павінен гэты нутранае адраджэнне перажываць і ўнутры сябе ўзвышацца над самым сабою, перамагаць самога сябе, пераадольваць самога сябе, атрымоўваць перамогу над самым сабою. І калі гэтае ўсё адбываецца вельмі ўдала, тады чалавек сапраўды пачынае ззяць падобна Господу на гары Табор. Так што кожны чалавек заўважае гэтае перамяненне жыцця і самога чалавека. І тады не трэба будзе казаць, што я хрысціянін, таму што кожны распазнае ў табе хрысціяніна. Не трэба будзе казаць, што я веруючы чалавек і чытаю кожны дзень Евангелля, таму што людзі будуць бачыць, што ты веруючы чалавек і чытаеш кожны дзень Евангелля. Жывое сведчанне будзе вылівацца з самога цябе насуперак твайму жаданню і насуперак тваёй волі, у чым хай паможа найміласэрны і вечны Бог. Амін. Скажам усе разам ад усей душы, ад усей думкі нашае, скажам. Госпадзе, змілуйся. Almachtige Heer, God van onze vaderen, wij bidden u, luister en wees barmhartig. Госпадзе, змілуйся. Смилуйся над нами, Боже, поводле Твоей великой милосердности, молимся Тебе, почуй нас и смилуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ook bidden wij voor onze heiligste Heer en algemene hoge priester Franciscus Paus van Rome, voor onze bisschop Johannes, voor onze geestelijke vaders en voor al onze broeders en zusters in Christus. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Еще молимся за братов наших святаров, диаконов, монахов, всех братов и сестров наших у Христе. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ook bidden wij voor de zalige en immer herdachte stichters van deze kerk, voor alle reeds gestorven priesters, broeders en zusters, en voor de rechtgelovigen van de gehele wereld. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Еще молимся за доброчинцев этой святой церквы, за тых, что приносят дары, працуюць і спяваюць у ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Want Gij zijt een barmhartige en menslievende God, en u zenden wij eer, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Твае магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Ніщо тайний спосіб, ніщо тайний спосіб прославляє. Святейшего Вселенского Архиерея и Отца нашего Франтишка Папу Римского, и боголюбного епископа нашего Яна, почестного апостольского визитатора архимандрита Сергея, почестных святароў, диаконов у Христе, все духовенство и монаство, Яго милость короля Филиппа, урад, належныя улады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскай краіны, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, Богам сцеражоныя народы, украінскі, польскі, расійскі, літоўскі і ўсе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, дабрачынцаў і заснавальнікаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Господ Бог у валадарстве сваім на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Moge de Heer God in zijn koninkrijk gedenken u allen, christenen van katholiek geloof, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць ангельскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Pagina 16. Допоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Voor de kostbare gaven die geofferd zijn, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Dat wij behoed mogen blijven voor alle kwelling, toorn, gevaar en nood, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Laten wij onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God en altijd maagd Maria, en alle heiligen gedenken en onszelf en elkaar, en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Табе, Госпадзе. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой Усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Vrede aan І allen. Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. De deuren, laat ons in wijsheid aandachtig zijn. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святла ад святла, праўдзі. нас, людзей, дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі. І ўзышоў на неба і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Staan wij met eerbied, staan wij met vrezen, laten wij erop bedacht zijn het heilige offer in vrede op te dragen. Станем добро, станем со страхом, уважливо святое ахвярование у миры приносить. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога і Айца, і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы. Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. Бо Ты добры, не адвярнуўся зусім ад стварэнняў Тваіх і не забыў твораў рук Тваіх, але наведаў іх шматлікімі спосабамі дзеля ласкавай міласэрнасці Тваёй. Прарокаў пасылаў, цуды чыніў праз святых Тваіх, якія кожным пакаленні рабілі прыемнае Табе, гаварыў да нас вуснамі слугаў Тваіх прарокаў, прадвяшчаючы будучае збаўленне, даў закон на падмогу, устанавіў анёлаў апекуноў. Калі ж споўніўся час, Ты прамовіў да нас праз самога Сына Твайго, якім Ты вякі стварыў. Ён, будучы спрадвечным Богам, ззяннем славы Тваёй і вобразам Твайго падабенства, утрымліваючы ўсё ў існаванні словам сілы сваёй, не палічыў за здабытак быць роўным Табе, Богу і Айцу, але з'явіўся на зямлі і пажыў сярод людзей. Узяўшы цела ад святое Дзевы, ён спустошыў сябе, прыняўшы выгляд слугі, стаўшыся падобным да цела нашай пакорлівасці, каб учыніць нас падобнымі да вобразу Тваёй славы. Паколькі праз чалавека грэх прыйшоў на зямлю, а з грахом смерць, адзінародны Сын Твой, які прабывае ва ўлонні Тваім, Божа і Ойча, захацеў нарадзіцца ад жанчыны Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, падпарадкаваўшыся беззакону і асудзіць грэх целам сваім, каб тыя, што памерлі ў Адаме, ажылі ў самім Хрысце Тваім. Пажыўшы на гэтым свеце, даўшы збавенныя запаведзі і адвярнуўшы нас ад ідальскае маны, Ён прывёў нас да пазнання Цябе, праўдзівага Бога і Айца, набыўшы нас сабе і зрабіўшы нас людзьмі выбранымі, уладарным святарствам, народам святым, і ачысціўшы нас вадою і асвяціўшы Духам Святым, даў сябе ўзамен за смерць, пад уладаю якое мы, зняволеныя грахом, прабывалі. Зышоўшы крыжом у пекла, каб напоўніць сабою ўсё, ён суняў болі смерці і, уваскросшы на трэці дзень, бо немагчыма было ўтрымаць у тленнасці ўладара жыцця, устанавіў шлях да ўваскрасення кожнаму чалавеку, сам стаўшыся першынцам з тых, што заснулі, першародным з мёртвых, каб мець пяршынства ва ўсім. І, узышоўшы на неба, ён сеў на вышыні па правай руцэ Твае магутнасці, адкуль прыйдзе даць кожнаму паводле ягоных заслугаў. Для нас жа ён пакінуў вось гэты ўспамін сваіх збавенных мукаў, якія мы выконваем згодна з ягонымі запаветамі. Перад тым, як ісці на сваю дабравольную, вечнапамятную і жыватворчую смерць, у ноч, калі ён аддаў сябе за жыццё свету, ён узяў хлеб у свае святыя, бязвінныя рукі і, ахвяраваўшы яго Табе, Богу і Айцу, аддаўшы падзяку, паблаславіўшы, асвяціўшы, разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў». Амінь. Даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Drinkt allen hieruit, dit is mijn bloed van het nieuwe verbond, dat voor u en voor velen vergoten wordt, tot vergeving van de zonden». Амінь. Рабіце гэта на мой успамін. Кожны раз, калі вы ясце гэты хлеб і п'яце з гэтае чашы, вы прыгадваеце маю смерць і вызнаеце маё ўваскрасенне. Таму, Уладару, успамінаючы ягоныя збавенныя мукі, жыватворчы крыж, трохдзённае пахаванне, уваскрасенне з мёртвых, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ Цябе, Бога і Айца, слаўнае і страшнае другое прыйсце, прыносім Табе Тваё ад Тваіх дзеля ўсіх і за ўсё. Offeren wij U van uw eigendom, het uwe in alles en om alles. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Кадзіла Табе прыносім, Хрысце Божа. Асабліва з найсвятою, усячыстаю, найблагаслаўлёнаю, слаўнай Уладаркай нашай Багародзіцай і заўсёды Дзеваю Марыяй. Найсвятая Багародзіца, дапамагай нам. У Табе радуецца поўная ласкі усякае стварэнне, сабор анёлаў і род людскі, асвячаны хорамі і раю духоўны, пахвала Дзевам, ад Цябе Бог прыняў цела і стаўся дзіцяткам, Бог наш спрадвечны, у лоне Тваёй Ён зрабіў пасадам. Насамперш, успомні, Госпадзе, свяцейшага Усяленскага Архіерэя і айца нашага Францішка, Папу Рымскага, і багалюбнага епіскапа нашага Яна і ўсіх праваслаўных епіскапаў, захавай іх для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўся. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае і велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. En de barmhartigheid van onze grote God en Verlosser Jezus Christus zal met u allen zijn. І з Духам Тваім. Усіх святых успомніўшы, яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Voor de kostbare gaven die geofferd en geheiligd zijn, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Dat wij behoed mogen blijven voor alle kwelling, toorn, gevaar en nood, laten wij de Heer bidden. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Dat de gehele dag volmaakt, heilig, vreedzaam en zonder zonde mag zijn, laten wij de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душаў і целаў нашых у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Om vergiffenis en kwijtschelding van onze zonden en tekortkomingen laten wij de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душаў нашых і міру для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Dat wij de nog overblijvende tijd van ons leven in vrede en boetvaardigheid mogen doorbrengen, laten wij de Heer smeken. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Laten wij om eenheid in het geloof en de gemeenschap met de Heilige Geest smeken en onszelf en elkaar en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Want van u is het koninkrijk en de macht en de heerlijkheid, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Амін. Vrede. Иде ан у Алла. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Амін. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя. Святыя рэчы для святых, Vies andachtig het Heilige voor de Heiligen. Раздробляется, разделяется, Агнец Божий раздробляется. Адзін святы, адзін Гасподзь Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце, браты і сёстры, усе мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія зрабіў словам, учынкам, думкаю ці занядбаннем. Вось падыходжу да Хрыста несмяротнага Уладара і Бога нашага. Святое і пачэснае Цела Госпада і Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста даецца мне, святару Яну, для адпушчэння грахоў маіх і жыцця вечнага. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны, не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Прыйдзі да Збаўцы, веры жывой, шлях адкуплення перад табой. Сам пралажыў Ён чулай душой, кліча: «Прыйдзі, прыйдзі». Радасць, радасць будзе. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Komt nader met vreze Gods, met geloof en met liefde. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце. Слуга Божая, акаліт Давід Ацціла, прымае святое Цела Пакаштуйце. Слуга Божы Ігар прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божы Карабіна прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божая Ларыса прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божы Акаліт прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божы Франтишек прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божая Аксана прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божая Карына прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божая Анастасія Кацярына прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага. Слуга Божая Кацярына прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божая Аліна прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Слуга Божая Акаліт Зміцер прымае святое Цела і Кроў Госпада Бога Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Жыцця вечнага. Амінь. Цела Хрыстова Не хапіла колькі? Зараз дам. Пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Immer, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Узнясіся на нябёсы, Божа, і паўсюджаны. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб напяваць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увидеть, навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, staat op. Атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Ondersteun ons, red ons, ontferm je over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, Госпадзе Божа наш, за атрыманыя святыя Твае чыстыя, несмяротныя нябесныя тайны, якія Ты нам дараваў для нашага дабра і для асвячэння і ацалення душаў і целаў нашых. Дай, Уладару ўсіх, каб прыняцце святога Цела і Крыві Хрыста Твайго было нам для веры беззаганнай, для любові шчырай, для памнажэння мудрасці і аздараўлення душы і цела, для адпору ўсякаму супраціўніку, для захавання Тваіх запаветаў, для добрага адказу на страшным судзе Хрыста Твайго. Wij danken u, menslievende Meester, omdat gij ons vandaag weer hebt laten delen in deze geheimen van leven en verrijzenis. Maak ons levenspad recht, versterk ons in onze toewijding aan u. Waak over ons leven en blijf bij ons. Бо Ты освячення наше, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе Божа наш, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго, Ты іх услаў Тваёю боскаю сілаю, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, Цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу і ўсім народам свету, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім, бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары, ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Ягоная і чалавекалюбства, на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Найчыстай Сваёй Маці, паміж святымі Айца нашага Васіля Вялікага, архіепіскапа Кесарыі Кападакійскай, святога вялебнага Яна Лесвічніка, святога Антыпы, епіскапа Пергамскага, святога Яна, Посніка Егіпецкага, шэр, на лусту хлеба, на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым. Notdruft, der Druck nach Vater, nach Gott.